Сябры, мы зноўку едзем віленскім трактам, і сёння топавае ключевое месца на гэтым тракце гэта маёнтак агінскіх Залесье. Хадземце. У Залесях ёсць два паркі. Першы это регулярны французскі, который побачыў у 1802 годзе Михал Клеафас Агінскі, калі ён сюды прыехаў. Ад гэтага французскага парку засталася баскетам, то есть прамавугольнікам высажаныя ліпы, а ў цэнтры былі высажаныя кусты, аднолькава парезаныя, геаметрычныя фігуры, праходы, лабірынты, то есть как бы такі регулярны французскі парк. Але калі Агінскі тут абжываецца, то ён закладвае новы парк, нерегулярны англійскі. Ну а мы з вами на ўваходзе ў маёнтак Агінскіх, і нас вітаюць гаспадар, сын Михала Клеафаса Іринеуш Агінскі. Добрый день, шановный господа. Вітаю сердечно. Вы приехали в гости до відомого музиканта і композитора, а так само політика і дипломата Михала Клеафаса Агінського. Запрошаю вас у палац. А ці ведаеце вы, шановные гости, что Михал Клеафас Агінскі, у першую чергу, это політик, дипломат і державний діяч. Больш за 40 тисяч туристів у год їздять до його як до музиканта. До речі, цікавість до музики прочнулася у князя вельми рано. Яму было каля 8 гадоў. Бацька яго рыхтаваў да важнай пасады главы дзяржавы. А вось тут раптоўна Михал Клеафас зацікавіўся музыкай. Бацька з маці пашлі насустрач сыну, а ён вельмі хутка асвоіў інструмент. Праз год ужо Агінскі піша, што перабірае пальцамі па клавішам фартэпіяна хутчэй, чым яго настаўнік. І вось гэта сяброўства, дарэчы, з Восіпам Казлоўскім было назаўжды. Восіп потым прыязджае сюды, у Залесье, уже вядомым кампазітарам, аўтарам гімна Расійскай імперыі «Гром Победы раздавайся», дырэктарам імператорскіх тэатраў Петербурга, настаўнікам музыкі сясцёр расійскага імператора Александра I і удзельнічае з Агінскім менавіта у музыцыраванні ў гэтай сядзібе. А ці ведаеце вы, што ўжо 4,5 гады князь Агінскі ведаў, што будзе палітыкам? Нам гэта вядома з яго біяграфіі. Ён описывает, что вельмі часто бывал на розных важнейших прыёмах. Вся справа ў тым, што яго бацька права рука главы дзяржавы і нярэдка браў усю сям'ю на такія мерапрыемствы. Аднойчы падчас прыёму графіні Занусі да Міхала падышоў глава дзяржавы Станіслав Панятоўскі і захацеў пазнаёміцца з юным грамадзянінам. Ён взял Михала на руки, усадзіў на стол, стаў задаваць яму пытанні. Як завуць, колькі гадоў, потым запытаўся па свяшчэнным пісанні і геаграфіі. Калі пачуў адказы, вырашыў задаць яшчэ адно пытанне. А чым ты плануеш займацца, калі вырасцеш? На гэта дзіцячае пытанне Михал выдаў нетривіальны адказ. Ваша вялікасць, я не хочу быць каралём, як вы. Бо людзі скажуць, што ў вельмі нешчаслівы. Але калі я вырасту, буду дапамагаць вам і дзяржаве. Михал заўважыў на шчацэ караля скупую мужчынскую слязу. Мабуть, ніхто так не шкадаваў главу дзяржавы, як гэта зрабіў юны князь Агінскі. Але цікава не толькі то, што Михал раздае такія абяцанні. Вельмі важна, што ён іх выконвае. Ужо праз 16 гадоў ён дэпутат ад Трохскага ваяводства. Пачынае з яго палітычная кар'ера, ён служыць радзіме і каралю, як абяцаў. Адным з самых вядомых партрэтаў Михала Клеафаса Агінскага з'яўляецца партрэт, зроблены Франсуа Фабрам Михала ў 1808 годзе, але шматлікія нашы наведвальнікі бачаць у ім то Грибоедова, то Пушкіна, то Стендаля. І вельмі цікава, што, напрыклад, Пушкіну в гэты час было толькі 9, а князю Агінскаму ўжо 43. Уявіце сабе, паважаныя госці, сённяшні свет без тых сродкаў сувязі, якія мы маем, без тых хуткіх відаў транспарту, якія ў нас ёсць. А вось калі сыну князя Агінскага Ірэнеуша было 14 гадоў, і ён ужо быў абітурыентам, яму трэба было ехаць на вучобу за мяжу. Бацька Ірэнеуша сутыкнуўся з такой праблемай. Калі сыну патрэбна будзе параіцца з бацькамі, як ён гэта зробіць? І бацька знайшоў выхад. Ён напісаў сыну наказ. У ім 14 пунктаў па колькасці гадоў сына. Я вам правяду адзін з пунктаў, а вы самі ацэніце мудрасць бацькі. Калі ты не будзеш ведаць, як табе паступіць або што сказаць, і падумай, ухваліла бы твоя маці твой учынак або тыя словы, якія ты зараз збіраешся сказаць. І калі твоё сумленне падкажа табе, што да, безумоўна, ухваліла, смела рабі так, а калі не, то устрымайся. І ты пазбежнеш памылкі з грызотаў гэтага самого сумлення. Все кажуць, што Ірэнеуш гэта не сын Михала Клеафаса, а сын Пальяні,
вядомого музыканта з Італіі, які був наняты Агінскімі у 1810 годзе, калі сям'я пражывала ў Парыжы. Цікавая сітуацыя. Ірынеуш нарадзіўся ў 1808 годзе у Флоренції 19 чэрвеня. По гэтаму пальяні, прыйшоўшы ў дом Агінскіх у 1810 годзе і пазнаёміўшыся з Міхалам, Марыя ніяк не мог быць бацька Ірынеуша. А зараз мы з вами трапілі ў летнюю аранжарэю князя Агінскага. Уздоўж калон тут стаялі ў катках апельсіны і лімоны. Князь прымаў тут сваіх гасцей, мог пабыць з сям'ёй, да і сам любіў пасядзець за гарбатай або кавай. Магчыма, тут ён сачнюе нейкія свае музычныя творы. А зараз у гэтай аранжарэі у нас дзейнічае кафейні. Шматлікія наведвальнікі кафейні адчуваюць тут натхненне, успамінаючы пра князя, і пачынаюць сачыняць, хто музыку, там інструмент для музыкантаў, а там ляжыць у нас кніга для паэтаў-празаікаў, і кожны можа сябе паспрабаваць. Спадзяюся, шаноўныя госці, што вы сёння шмат даведаліся цікавай інфармацыі пра Міхала Клеафаса Агінскага, яго сядзібу. У нас шмат праводзіцца мерапрыемстваў вельмі цікавых, такіх як дзіцячы баль, баль для дарослых, фестываль вяргіняў, музычныя гасцёўні. Запрашаем вас у госці. А вас, паважаны спадар, я хачу запрасіць прагуляцца па парку, выйсці на востраў Каханых. Дарэчы, хто яго наведаў, абавязкова вяртаецца да нас і не адзін. Ну, тады з задавальненнем тады і накіруемся. Пасля наведвання палацу вельмі раю пагуляць по англійскому парку тут у Залессях за маёнткам Агінскіх. Что такое английский парк? То есть, когда мы с вами сказали, что французский парк это есть регулярный, популярный в 18 стагоддзе, то в 19 стагоддзе в Европу приходит романтизм. Байрон, Мицкевич. То есть, когда вы гуляете по английскому парку, то он нерегулярно. То есть, это как лесопосадка, некая дорожка среди этой лесопосадки. И плюс еще есть малые скульптурные формы. Например, там альтаночки, беседочки, некие лавочки стоят, некие памятные знаки. Вот это есть сутность английского парка. У парку есть таки камень Жана Ролея. Шмат годов тому назад, когда тут працаваў такі даследчык Сергей Веремейчык, ён перакладаў такую паэму «Залесье» Александра Ходькі. І там было такое, знаете, по принципу, что бачу, то пишу. То есть бачу палац, пишу про палац. Бачу запруду, пишу про запруду. И там было такой камень Жана Ролея. Но он ходил по парку, думал, где гэны камень Жана Ролея, где это есть такой. И пасля со своими школьниками, с которыми он працаваў, яны пошли гулять по парку, даследовать, и бачат некую горку. И знаете, тык лопатой трапляет на камень, раскапывает. И вот так вот з'явился на свет камень Жана Ролея, давно забытый камень. Ну и кто такі Жан Ролей? Гэта настаўнік Агінскага, который быў еще в дзяцінстве, калі бацька быў паслом у Вене, у Австрийской империи, и там ён быў малым хлопчыкам. Гэта самы Жан Ролей, калі прыйшоў настаўнічаць, ён бачыць, што праблема ў этого хлопчыку тым, што он быў поўненькі, і праз гэта ён быў закамплексованы. І таму ён вырашыў у першую чаргу, чым даваць ему науку, у першую чаргу як бы заняться, так сказать, его зожыкам, пробежки вакол валоў Венскага замка, некие практыкаванні, згрузілі вес хлопчыку, і он пазбавіўся комплексаў і тым больш пачаў вучыцца розным навукам. І слухайте, калі Агінскі ставіць тут камень Жану Ролею, то ему было уже ни много ни мало, ему уже было 57 годов. Кто з вас у 57 годов успомніць, як это настаўніца першая моя? Ну і глядзіце, що тут есть написано? Латинай «Institutori suo», «Institutori институт», то есть наставнику Жану Ролею от гратуса, гратус, то есть от удячного, грациас, от удячного, дисципулюс, а дисциплина это вучень, М.О. Михал Агінскі, то есть наставнику Жану Ролею от удячного вучня Михала Агінского. И дата, гляньте, дата М-ка это 1000, Д-шка в римских личбах это 500, С-шка это сотки, и иксы это десятки. И там принцип такой, что эти личбы суммируются, то есть и отрымливается 1822 год. Одна из альтанок парка это есть греко-римская, так званая, то есть бачите, колонны, портик. Так само тут написано, называется альтанка Амелии. По функции это те альтанка, як беседка, но и так само официна. А что такое официна? Это есть гостевой покой. Ну что это значит? То есть, допустим, гости збираются там у палаце, там баль там, и так далее, а вы раптомно захотели, то знаете, уединиться на природе, отдельно как бы сесть, может быть выпить, может быть как бы закусить нечем. И вы кажете графу, ваша милость, а те можно нам где-нибудь уединиться, так сказать, натура, природа, нема пытальников. Селитесь тут в официне, в альтанце,
і святкуйте, так сказать, солодкую частку життя. Калі вам ваша дочка раптом скаже: «Мама, я выходжу замуж за композитора, ці за мастака, ці за паэта», напэўна, у вас будзе невялікая такая дрожь. Чаму? Таму што все, праблемы ў жыцці дачушкі забяспечаныя. Адсутнасць фінансаў, ён будзе лётаць недзе там сваіх сусветах іншых паралельных, ну, а як бы ноль практычнасці. Ведаеце, это памылковая тэза, таму што Агінскі паміж сваімі кампазіцыямі, бачыце, он сабе пабудаваў вадзяны млын. І ведаеце, што мог паехаць і ў Вільню, і ў Петербург, і нават в Італію, а калёсікі тут круцяцца, і грошы баламуцяцца.